Ад першага кіно пра чужога прайшло, прашу стрымліваць экзістэнцыяльны крык, 44 гады. Так, ты ўжо настолькі стары. За гэты час у франшызе шмат чаго нарабілі, і мы не будзем на тым засяроджвацца, бо кожны хоць нешта чуў пра сусвет ксенаморфаў. Тое, што перад намі зараз, Aliens Dark Descent, спробаў пашырэння жанравай разнастайнасці сеттынгу, і не так важна, што большасць механік скрадзены ў гульняў, што самі не так далёка адышлі ад тэмы барацьбы з іншапланецянамі. Вітаю, сябры, я Рудзі, так што наліце сабе пратэінава-вітамінны комплекс, што дапаможа адчуняць пасля працяглага гіперсну, а я паспрабую разабрацца без нахабных спойлераў, ці варта гуляць у чарговую гульню ў сеттынгу чужых Aliens Dark Descent. У 2198 годзе на станцыю Піянер прыбывае груз, на якім раптоўна аказваецца ксенаморф. Зразумела, людзям застаецца зусім няшмат часу, каб выжыць, і галоўная гераіня, адміністратар Хейс, урубае працэдуру Цербер. Гэта спадарожнікавая сістэма з ракетамі, што блакіруе станцыю, падбівае ваенны карабель Атага, які толькі прыляцеў, і трымае ў каранціне цэлую планету Лета, каля якой і лётаюць вышэй названыя пасудзіны. Карацей, не збегчы, не рэлакавацца, нічога. І застаецца, што ўнутры каранціннай зоны разабрацца разам з касмічным дэсантам у дапамозе, адкуль узяліся ў грузе іншапланецяне, і што з гэтым усім нам рабіць. Скажам так, ні завязка, ні працяг гісторыі не цягнуць на Пуліцера. Развіццё падзей будзе праходзіць у ключы, такое ўжо было і не раз. Усё тыя ж ксенаморфы ўсё так жа хочуць паесці ўсіх, і ўсё такія ж таямніцы вялікіх і бесчалавечных карпарацый. Я, канешне, не чакаў неверагоднай драмы, хоць месцамі нават намагаюцца, каб мы супержывалі героям. І прыйшоў за тым, што паказвалі ў трэйлерах. Камандная мачылава чужых у чорных калідорах касмічных станцый. Ну, гучыць жа цудоўна. Першая асацыяцыя ўзнікла ў галаве яшчэ пры праглядзе трэйлераў. Дык гэта ж XCOM, і думка толькі пацвердзілася па рэлізу. Хто не ведае, то і алдовая серыя стратэгій, дзе вам трэба было бараніць зямлю ад іншапланецян. Трымаць і паляпшаць базу, навучаць салдат, займацца навукай і, галоўнае, лётаць на місіі па ўсяму свету, дзе каманда з пары спяцоў з рознымі навыкамі у пакрокавых баях змагаліся з пачварамі. Гулька кайфовая, і хто гуляў, то ведае. Дык усё, што я апісаў вышэй, за выключэннем некаторых рэчаў, і ёсць Aliens Dark Descent. Гэта добрая копія, зразумела, з асаблівасцямі, шматлікімі спрашчэннямі, але падабенства відавочна. Калі не браць у разлік першыя паўгадзіны навучання, дык нам даюць базу, хаб, штаб, як не назаві, дзе мы можам займацца рознымі рэчамі. І першае адрозненне ад вышэй названага XCOM займацца будаўніцтвам і пашырэнням нас не прымусяць. Усё патрэбнае адразу ёсць: камандны мосцік, майстэрня, казарма, лабараторыя і медадсек. Вельмі спрошчаная мадэль. У казарме навучаць новых байцоў, можна падвышаць узроўні, раскідваць навыкі і атрымліваць папаўненне складу байцоў. У майстэрні адкрываць новыя тыпы зброі для сваіх космапехацінцаў, у лабараторыі паляпшэнні для каманды за экзэмпляры біялагічнага матэрыялу з чужых, што на місіях збіраем з трупаў. Медадсек — самы важны лечы пакой, дзе будуць лячыцца вашыя галавы. А залізваць раны ім трэба амаль пасля кожнай вылазкі. Дактароў, зразумела, няшмат, і прыйдзецца выбіраць, каго лячыць хутка, каб укамплектавацца на наступную місію, а каго пакінуць загойвацца пасіўна самому. І гэта сапраўды важны вялікі кавалак геймплею, хоць і просты, бо стварыць сабе дрым-тім і прайсці ўсю гульню з парай салдат не атрымаецца. На якой місіі іх добра пакоцаюць, ці толькі кагосьці, і ўсім складам лягуць у шпіталь. А так, як час на праходжанне абмежаваны умоўным гульнявым месяцам, дык чакаць тыдзень, пакуль усе адыдуць, у вас проста няма магчымасці, і прыйдзецца браць новабранцаў, міксаваць іх з дасведчанымі салдатамі і намагацца не пахаваць гэту банду калек на наступнай вылазцы. Сабралі шайку, укамплектавалі аптэчкамі, інжынернымі прыладамі для ўскрыцця дзвярэй, пераноснымі турэлямі і вылятаем на планету. Мы не кіруем кожным байцом асобна. Атрад, як цэльны арганізм, бегае разам, хаваецца і сам вырашае,
хто будзе адчыняць бліжэйшую скрыню з патронамі. Ці страляць, напрыклад, з дадатковай зброі па вашай камандзе будзе таксама бліжэйшы да цэлі. Такое кіраванне – тактычнае спрашчэнне. Мінусам з'яўляецца адсутнасць магчымасці ствараць варыянтнасці праходжання. Персанажаў не парастаўляеш па кутах, не зладзіш пастку, не зможаш выконваць адначасова розныя задачы і так далей. Умоўна, моцнае тактычнае абмежаванне, але ж група ў асноўным паводзіць сябе гарманічна, не перашкаджае і нейкіх момантаў, каб моцна напружвала, я не заўважыў. Адзінае, я часта карыстаўся снайперам, каб бесшумна зняць якую пачвару і не падняць вэрхал. Але для гэтага трэба, каб нішто не замінала стралку, якога асобна ты не можаш перасунуць, толькі з атрадам. І калі ён аказваецца ззаду бягучай групы, дык першы ваяр ужо ў зоне паражэння, а снайпер недзе за кутом стаіць і не бачыць цэль. Ну, такое сабе. Плюсам жа якраз і з'яўляецца гэта спрашчэнне. Ты не займаешься кожны раз раздаваннем аднолькавых і асабістых каманд. Трэба перавязаць параненага, націскаеш, яго перавяжа хто з бліжэйшых. Паставіць турэль таксама зробіць той, хто побач. Просто 4 клікі па скрынях з патронамі ды аптэчкамі байцы самі разбегліся выконваць загады. То бок гэта не горшы варыянт, а проста іншы, больш аркадны. Больш аркадная і баёўка. Некаторыя лаяліся, нібыта яна тут реал-тайм, і жанр абзываецца RTS, то бок реал-тайм стратэгія, без пауз. Але ж гэта не зусім так, бо хоць яна і не пакрокавая, не трэба аддаваць каманды кожнаму асабіста, але ж ёсць актыўная пауза і не намінальная, а вельмі карысная, якую увесь час выкарыстоўваеш. Праз яе можна аддаваць загады па перасоўванні, рабіць выбар здольнасцяў персанажаў і дадатковай зброі, узяць паузу, каб аглядзецца і ацаніць сітуацыю, а такое трэба рабіць даволі часта. Даволі вялікія лакацыі і місіі, якіх не шмат па колькасці, але амаль на кожную можна патраціць ад гадзіны да 2 лёгка, і агульнае праходжанне можа заняць ад 20 гадзін і болей, хоць і пішуць у інтэрнэтах, што ўсяго 15. Лакацыі гэтых місій даволі буйныя, часта шматпавярховыя, звычайна з бясконцай колькасцю ворагаў і перабіўшы нават усіх. Праз нейкі час зноў намалююцца некалькі, таму спакойна і вольна тут сябе амаль нідзе не адчуваеш. Чужыя ходзяць паўсюль, шукаюць вас і, як трэба ў серыі, засякаюцца знакамітым радарам. Drone spotted. Паверьце, глядзець на яго вы будзеце вельмі часта і нічога не прапусціце, бо байцы ўвесь час падказваюць, што чарговая пачвара недзе побач. Хоць гульня не цягне да ўзроўню жахаў, але ж неблагой атмасферы серыі тут месцамі дастаткова. Як трэба, і самі чужыя, і тварахопы, і яйкі, і каралевы ксенаморфаў, і нейкія шалёныя людзі, пастраляць будзе ў каго. І будзе дзе. Лакацыі тут розныя, не толькі калідоры станцыі, карабель, планета, шахты і нават горад. Вось вы сустракаеце чужога, а дакладней ён заўважае вас. Гэта жоўценькая палоска сведчыць пра увагу з яго боку і дае вам літаральна пару секунд ці схавацца, ці ўступаць у бойку. Калі схавацца няма куды, ці ён занадта блізка і вы проста не паспееце, дык пачынаецца фаза пераследу. І ў гэты момант усе пачвары ў акрузе даведваюцца пра ваше месцазнаходжанне, дык кідаюцца па вас. Лепшы варыянт у гэты момант гэта адбіць ад навалы ці хутка збегчы з тэрыторыі іх пошуку, але чтобы вы не выбралі, гэта фаза пераследу будзе доўжыцца пэўны час і праз пару такіх выяўленняў лічыльнік агрэсіі ў правым куце экрана пяройдзе з лёгкага на сярэдні, а потым і на цяжкі. Кожны ўзровень гэтай агрэсіі, як думаю, здагадваецеся, прынясе вам толькі большыя пакуты і складанасці. І моцных чужых, і хвалі рою, гэта калі вам даюць паўхвілінкі, каб акапацца, бо да вас прыбяжыць такая процьма істот, што без пары турэляў, аптэчак і добрага стратэгічнага становішча вы хутчэй усяго згубіце якога з байцоў, ці выйдзеце хоць і жывым, але добра пакоцаным. Гэта цікавая геймплейная асаблівасць зроблена відавочна для таго, каб вы не адчувалі сябе Рэмба, праходзячы ўсе ўзроўні з кулямётам. Бо аднаго-дзвюх чужых атрадам
з 4 салдат сапраўды лёгка забіць, тым болей, калі яны коўзаюцца звычайна самотна па калідорах. А тут вам прыйдзецца думаць перад тым, як справакаваць чарговую фазу пераследу. Другая асаблівасць – стрэс. Вашы байцы, якія б яны не былі мацёрыя, як толькі пачынаецца любы варушняк, ці то перастрэлка, ці пераслед чужымі, атрымліваюць стрэс, і калі ён запоўніцца на 100%, з'яўляецца дэбаф. Ці то мінус датрапнасці, ці што яшчэ. І як вы зразумелі, гэта другая рэч, якая перашкаджае ісці ў лобавую атаку ўвесь час, прымушаючы хавацца ў цемры за скрынямі і чакаць, пакуль пачвара пройдзе міма па сваіх пачварных справах. Канешне, гэта ўсё выпраўляецца тымі же аптэчкамі, што змяншаюць стрэс, пасіўнымі навыкамі стрэсаўстойлівасці, ды яшчэ адной геймплейнай механікай. Каманда можа заварваць дзверы ў памяшканні і ладзіць невялічкі адпачынак. На гэта траціцца інжынерны інструмент, гэта нельга зрабіць, калі блізка вораг і не ва ўсіх пакоях, але ж калі атрымаецца, вы паменшыце на 100% стрэс праз пасіўкі, можаце нават аднавіць патроны, спыніць працэс пераследу чужых і, галоўнае, захавацца. Тут нельга захоўвацца дзе хочаш, толькі падчас такіх адпачынкаў, пры пераходзе на іншы паверх лакацыі праз ліфт і, зразумела, нейкіх сюжэтных сцэн. Так што трэба заўсёды трымаць адзін інжынерны ключык на ўсялякі выпадак. Усе персанажы маюць свае класы, іх можна развіваць, але нейкай неймавернай разнастайнасці не чакайце. Будуць з'яўляцца дадатковыя скілы вашай групы, тыпу выкарыстоўваць дрона, каб варыць дзверы, страляць са снайперкі ці адмыкаць складаныя камп'ютарныя замкі. А падчас бойкі вы не зразумееце, хто там у вас сяржант, хто лекар, страляюць усе крыва. Графічна гульня выглядае далёка ад такіх слоў, як Next Gen, і хутчэй зроблена на капыл якога 17-го года. Сюжэтныя сцэны і анімацыі не, скажем, мякка вау, і рухавіка дастаткова якраз, каб проста няблага перадаваць саму гульню. Нічога выбітнага і адметнага. Але ж выбітнымі, адметнымі і сапраўды вау выглядаюць багі. Слодыч, які я прыхаваў на канец. Чорная зморшчаная разынка. І калі я кажу пра багі, я не маю на ўвазе нейкія прыкалдэсы, тыпа плашча майго разведчыка, які ўвесь час задзёрты да гары, ці тактычны самаход, што лёгка праязджае праз зачыненыя дзверы. Ну, бо чаму бы не? Гэтыя рэчы не ўплываюць на геймплэй, і агулам іх можна нават не заўважаць. Не дараваць, канешне, але прымружыць з цяжкім выдыхам вочы. Я звычайна ў аглядах пра іх не кажу шмат. А ёсць балдёжныя багі, ад якіх ваша гульня набывае новыя колеры. У адной з місій я не мог на ліфце сюжэтна спусціцца на іншы паверх. Моя каманда проста ў яго заходзіла і ўсё. Я перапрайшоў спачатку ўзровень яшчэ раз. А вы памятаеце, тут місіі доўжыцца да 2 гадзін. І толькі вярнуўшы банду на базу, страціўшы дзень, перанабраўшы іншых валацух, я змог прасунуцца далей. І гэта я не нагугліў, я неяк наторкаў сам. Ці прыкалдэсны баг з адсутнасцю захоўвання ў адной з місій, прычым гэта ўзровень, дзе геймплейна нам трэба шарыцца па цёмных калідорах і намагацца не патрапіць на чужых. То бок і так непростая місія ў стэлс, дзе пачвары і так вядуць сябе непрадказальна, і іх маршруты не чытка прапісаны. Вы губляеце магчымасць захавацца пасярод заблытаных калідораў, каб перавесці дух. Хард-мод, які я не прасіў. Карацей, рукі, канешне, падбіваць было бы добра. Безумоўна, ўжо робяцца патчы, зашываецца, і калісьці яно будзе выглядаць лепей, чым зараз, але ж памылкі на прасткі ўплываюць на гульню. Давайте паспрабуем падсумаваць. База вельмі спрошчаная, амаль там нічога цікавага рабіць нельга, даследаванні ў лабараторыі амаль не робяцца, новую зброю вы не вынаходзіце, а проста купляеце. У казарме я нікога не трэніраваў, бо не было такой патрэбы. Адзінае, як і казаў, будзеце карыстацца шпіталем. Відавочна, мэтанакіраванае кастрыраванне стратэгічнай часткі. Тыпу, не адцягвайцеся на дробязі, галоўны геймплей на місіях. Гуляць жа ў місіі мне было цікава. Намагаліся не рабіць усё аднолькавым, недзе стэлс, недзе зарубы, недзе яшчэ якія задачы. Падабалася ладзіць пункты абароны падчас боя, калі выставляеш турэлі, ладзіш калідоры падаўлення, раскідваеш фаеры і рыхтуешся да сустрэчы хвалі чужых. Сапраўды адчуваеш сябе
сталі космадесантнікам з кулямётам. Гульня неблагі середнячок, бо як не намагаецца, але на высокабюджэтны і высокаякасны тайтл не цягне. Адзнакі я тут звычайна не стаўлю, але б якую крэпкую сямёрку уляпіў. Багі моцна псуюць уражанне, так што вам і можа пашчасціць, калі пагуляць пазней. Спрошчаныя механікі базы, якая трэба толькі для сувязі місій і раскідвання пунктаў досведу, неблагі экшон, намаганне ў атмасферу чужых і далёка не лёгкая сама па сабе. Яна можа не раз прымусіць перазагружацца, калі ўзяць планку, напрыклад, вяртаць сваіх дэсантнікаў на базу жывымі. Усіх. Пагуляць варта ўсім, хто памятае XCOM, але не чакайце такога жа паглыблення і сур'ёзнасці. Сюжэтка не цягне на моцную гісторыю, як і любая іншая гульня вялікай кіна ці кніга франшызы, з'яўляецца закладнікам арыгіналу і мала што можа зарабіць у яго межах, не парушыўшы канон, хаця намагаюцца дадаць нават драму, якая, праўда, мяне не моцна чапляла. Проста дзясятак неблагіх місій, у якіх можна бавіць час. Але чакаем абнаўлення патчамі ад багаў абавязкова. І хутчэй за ўсё скідак. Шчыра сказаць, дарагавата, $30 зараз у Беларусі. Дзякую усім за прагляд, чакаю на вашыя панскія і паненскія каментары, а таксама шляхетныя лайкі і магнацкія рэпосты. Дзякую вялікі спонсорам з Patreon і YouTube, якія падпісваюцца і працягваюць падтрымліваць ужо доўгі час канал Рудзі. Вы робіце важную справу, і ваша дапамога натхняе працаваць ад раніцы да глыбокага вечара. Ёсць канал Рудзі, ёсць стрымы на Твічы, удзел у навукова-гульнявым праекце Відзік, і ў будучыні, я спадзяюся, будзе яшчэ больш усялякага. Дзякуючы вам. З вами быў Рудзі, усіх і кожнага абдымаю, і да новых сустрэч.